Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Рядом с клубом еще одно строительство. Зеленое строительство. Заботливо ухаживает мичуринец-покач за своими питомцами. Более 200 тысяч саженцев яблони груш вырастил колхоз. Груши и яблони украсят государственные дороги, проходящие по территории колхоза. Всю Бобруйскую область снабжает рассвет семенами лука, капусты, моркови. Первые плоды лета. Навукова-даследчая работа вядзецца і на ягадных плантацыях. Аспірантка Інстытута біялогіі Акадэміі навук БССР Маргарыта Сонцева вывучае праблемы паляпшэння гатунковасці суніц. Каштоўнымі назіраннямі узбагачаюць свае веды студэнткі-практыканткі Беларускай сельскагаспадарчай акадэміі Нина Байко и Надя Ковальчук. Подобных статей дохода полесская земля не жалеет умелым хозяевам. Удивительно она щедра. Колькі навокал разнастайных дзівоз. Сікораўскі агрэст. Ён буйны, як слівы, салодкі, нібы цукровая маліна. Тут прайшлі іспыты 500 яблынь, 100 груш, 200 сліў і чарэшань, каб пладаносіць у садах краіны. Прысуседзіўся да іх і дзядзька поўдня вінаград. Нядрэнна ўлетку паласавацца клубнікай, але салодкая ягадка працу любіць. Багатага вам ураджаю і працоўных поспехаў, юныя хлебаробы!